Чарговы прадмет месяцу ў Гомлі і зноў эксклюзіў. У рамах новай традыцыі міні-выставы фондаў музею у палацы Румянцевых Паскевічаў дэманструецца вельмі рэдкі экспанат – наканечнік стралы з княжскімі знакамі. Знойдзены ў 1980 годзе наканечнік, які ўсходнія славяне называлі джала – жалезца, датуецца 12-м пачаткам 13-го стагоддзя і сведчыць пра існаванне на тэрыторыі Гомельскага парку сярэднявечнага гораду з развітай инфраструктурой. Первоначально даже не догадывались, что это просто подняли, соответственно, черенок увидели, комок земли, потом чуть-чуть расчистили, а чуть позже уже непосредственно, когда более детально обрабатывали коллекцию этого года, была произведена чистка предмета и проступили эти знаки на двух сторонах. Наканечнік родам з 12-го стагоддзя па ацэнцы археолагаў быў выкананы з вельмі якаснай вугляроднай сталі і таму захаваўся да нашых дзён у вельмі добрым стане. А княжскія знакі на ім, як на фактычна адзіным пазначаным наканечніку, паставілі прадмет у шэраг унікальных. Гэта эталонны прадмет археалогіі, найбольш каштоўны экспанат фонду музею, залічаны і да дзяржаўных калекцыяў музейных фондаў Рэспублікі Беларусь. Страла магла належаць некаму з дружыны як падарунак князя, ці нават належаць аднаму з прадстаўнікоў дынастыі Рюрыкавічаў. Прызначэнне ж яе было паляўнічае. Менавіта там стрэлы пазначаліся, каб прасцей было дзяліць здабычу. Традыцыя гэтая зрэшты жывая і сёння, правда, стрэлы замянілі кулі. Рэдкае ж джала на міні-выставе ў Гомельскім палацы можна ўбачыць цягам усяго чэрвеня. Вольга Гардзейчык, навіны культуры.